Єсу, дай сили вяді, дайця мені. Єсу, дай сили вяді, дайця мені. Поконуся я у його криниці. Єсу, дай сили вяді, дайця мені. Єсу, дай сили вяді, дайця мені. Поконуся я у його криниці. Єсу, дай сили вяді, дайця мені. Єсу, дай сили вяді, дайця мені. Поконуся я у його криниці.
У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогі брати і сестри, вітаю вас у нашій святині у першую неделю Великого посту. Собираемся на супольную молитву, как силковаться телом Христа, силковаться духовно, узрастаючи у своих добрых постановах, умацовываючися, узрастаючи у веры и приближаючися до нашего Збавителя. Час поста – это час ласки, про это кажем кожного дня, кожного тижня. Час поста – это специальный час, как мы радикально поменяли свое життя на доброе, как мы отказались от греху, не глядячи на спокусы, и стались верными сынами нашего небесного Отца и дочками. Ахвяру Святої Мши, у якої удільничаємо, складаю у інтенції за померлих Валерия, Владимира, Софии, Феликса, Елены и Янины. Вечный спочин дай им, Пане. Как мы годно мали скласти эту на святейшую ахвяру, перепросим Бога за наши грехи. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занепанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, заусюди Пану Марию, усіх аньолов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, и отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Аминь. Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами. Молимся. Всемогутный Боже, про штогодовое переживание Великого посту дай нам глибей разуметь таємницю Христа и годным життем имкнуться до ее исполнения. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарит у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги Буття. Пан Бог створив чоловіка з пилу землі і вдихнув у ноздри ягоне подих життя. І став чоловік живою істотою. І посадив пан Бог сад у Едемі на усході, і поселив там чоловіка, якого створив. І виростив пан Бог з землі всілякое древо, привабне з вигляду і добре для їжі. І древо життя посеред гетого саду, і древо познання добра і зла. А змій був найбільш хитрим з усіх польових звірів, яких створив пан Бог. І сказав змій жінчині: «Чи справді, сказав Бог, не їжте з ніякого древа у раї?» Жінчина відказала йому:
Мы можем есці плады з дрэў саду, але пра плод дрэва, якое ў сярэдзіне раю, Бог сказаў: не ешце яго і не дакранайцеся да яго, каб вам не памерці. І сказаў змей жанчыне: не памрэце, бо ведае Бог, што ў дзень, калі вы пакаштуеце з яго, адкрыюцца вочы вашыя, і будзеце, як Бог, які ведае дабро і зло. І бачыла жанчына, што гэта дрэва добрае для ежы, што яно прывабнае для вачэй і пажадае дрэва для набыцця пазнання. Тады ўзяла яна плод яго і ела, і дала таксама мужу свайму, і ён еў. І адкрыліся ў іх абоіх вочы, і пазналі яны, што голыя, і зшылі лісты смакоўніцы і зрабілі сабе павязкі. Гэта Слова Божае. Дякую Пану Богу. Змилуйся над нами, Пане, бо мы сгрешили. Змилуйся над нами, Пане, бо мы сгрешили. Змилуйся надо мною, Боже, в великой милости Твоей, и в полноте милосердности Твоей сниши беззаконие мое. Обмыть целком меня от провинов моих, и очисти меня от грехов моего. Змилуйся над нами, Пане, бо мы сгрешили. Бо я ведаю беззаконие мое, и грех мой завжди передо мною. Тобі одному я згрешив, і зло учинив пред Твоїми очима. Змилуйся над нами, Пане, бо ми згрешили. Чистое сердце створил во мне, Боже, и обновил во мне тревалый дух. Не откинь меня от своего обличия, и не позбавь меня Духа Твоего Святого. Змилуйся над нами, Пане, бо мы сгрешили. Верни мне радость славления Твоего, и умацуй меня Духом прихильным. Пане, открой мои устны, и в устны мои будут обещать Твою хвалу. Змилуйся над нами, Пане, бо мы сгрешили. Читання послання святого апостола Павла до Римляну. Браты, як праз аднаго чалавека грэх увайшоў у свет і праз грэх смерць, так і смерць перайшла на ўсіх людзей, бо ўсе зграшылі. Бо і перад законам грэх быў у свеце, але грэх не залічваецца, калі няма закону.
Аднак смерць валадарыла ад Адама аж да Маісея, нават над тымі, хто не зграшыў падобна праступку Адама, які ёсць правобразам будучага. Але з дарам ласкі не так, як з праступкам. Бо калі з праступку аднаго памерлі многія, то дзякуючы ласкі аднаго чалавека, Езуса Хрыста, нашмат больш ласкі Божай і дару сышло шчодра на многіх. І з гэтым дарам не так, як з вынікам граху аднаго чалавека. Бо за адзін праступак суд для суджэння, а за многія праступкі ласка для апраўдання. Калі з-за праступку аднаго чалавека смерць запанавала праз аднаго, то нашмат больш тыя, якія атрымалі шчодрыя ласкі і дары праведнасці, будуць валадараць у жыцці дзякуючы аднаму, Езусу Хрысту. Як праступак аднаго прынёс усім людзям асуджэнне, так і праведнасць аднаго прынесла жыццядайнае апраўданне усім людзям. Бо як праз непаслухмянасць аднаго чалавека многія сталі грэшнікамі, так і праз паслухмянасць аднаго многія стануць справядлівымі. Гэта Слова Божае. Пану Богу. Хвала Тобі, слава Божає. Хвала Тобі, слава Божає. Невиноват не будет жить человек, але кожным словом, что выходит с уст Божий. Хвала Тобі, слава Божая. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Матвея. Хвала Тебе, Пане. У той час Дух вывеў Езуса ў пустыню, каб д'ябал выпрабаваў яго. Пасля 40 дзён і 40 начэй посту Езус адчуў голад. Тады падышоў да яго спакуснік і сказаў яму: «Калі ты сын Божы, скажы, каб гэтыя камяні сталі хлебам». А ён сказаў у адказ: «Напісана, не адным хлебам будзе жыць чалавек, а кожным словам, што выходзіць з вуснаў Божых». Тады ўзяў яго д'ябал у святы горад і паставіў на крыле святыні і сказаў яму: «Калі ты сын Божы, кінься ўніз, бо напісана, анёлам сваім загадае пра цябе і на руках панясуць цябе, каб ты часам не спатыкнуўся аб камень нагой сваёй». Езус сказаў яму: «Напісана таксама, не будзеш выпрабоўваць Пана Бога твайго». Д'ябал зноў узяў яго на вельмі высокую гару і паказаў яму ўсе валадарствы свету і славу іх. І сказаў яму: «Усё гэта дам табе, калі ўпадзеш і паклонішся мне». Але Езус сказаў яму: «Адыдзі, сатана, бо напісана, Пану Богу твайму пакланяйся і яму аднаму служы». Тады д'ябал пакінуў яго, і вось анёлы падышлі і служылі яму. Гэта слова Пана. Хвала
Сядайте, калі ласка. Слово Божие – гэта крыніца, фундамент нашай веры, грунт нашай веры. У Святым Пісанні напісана пра Божае аб'яўленне, пра тое, як Бог стварыў свет, а таксама пра тое, як Бог адкупіў нас ад граху, вызваляючы нас праз смерць нашага Збавіцеля. Перажываем сёння першую нядзелю Вялікага посту. Час бяжыць так хутка. Зусім нядаўна мы спявалі калядкі, радаваліся тым запустам, карнавалам, а сёння нейкі іншы час, незвычайны. Нават спевы, якія мы чуем у часе святой імшы, мелодыя псальму, яна настаўляе нас на нейкі сум, на тое, што нешта павінна адбыцца, што нешта іншае нас чакае. Таксама дэкарацыі ў касцёле нагадваюць нам пра нейкую падзею, да якой мы рыхтуемся. І кожны з нас, напэўна, гэта добра ведае. Ведае, што рыхтуемся да вялікіх святаў, якія азначаем кожнага году, святаў Уваскрэшэння, мёртвых паўстання Хрыста. Але пакуль яны прыйдуць, трэба да іх добра падрыхтавацца. І сёння касцёл дае нам да разважання альбо настаўляе нас праз Божае Слова, як мы павінны рыхтавацца, якое павінна быць наша жыццё. Сёння мы чуем у Евангеліі пра 3 спакусы Хрыста. Першая спакуса, якая праяўляецца перад Хрыстом і перад кожным з нас, гэта спакуса хлеба. Хлеб неабходны, але Бог нам больш неабходны, бо не адным хлебам жыве чалавек, але кожным словам, якое выходзіць з вуснаў Божых. Бог не забывае, што нам патрэбна ежа, штодзённы хлеб, але Бог нагадвае нам, што ў нас таксама ёсць душа, якой таксама патрэбны хлеб з неба. Гэта значыць Яго Слова, гэта значыць любоў Бога. Бо без ежы нашыя душы хварэюць, і мы няшчасныя. Толькі Бог сваім словам і любоўю можа зрабіць нас шчаслівымі. У першай спакусе сатана прайграў, але і надалей стараецца выпрабаваць Езуса і кажа: «Кінься з гэтага народжніка ў святыні, і няхай анёлы твае падтрымаюць цябе, бо напісана, што каб ты не параніў сваёй нагі аб камень, анёлы будуць насіць цябе». Менавіта тут Христос таксама не паддаецца гэтай спакусе і кажа: «Не будзеш спакушаць Пана Бога твайго». Христос прыйшоў не для таго, каб выклікаць сенсацыю сваім жыццём і сваёй працай, а каб выратаваць чалавецтва і дарыць яго любоўю. Ён пакажа ўсяму свету і ўсяму чалавецтву найвялікшы цуд. Цуд перамогі на крыжы. Але людзі паддаюцца гэтай спакусе. Менавіта гэта спакуса штурхае многіх рабіць дзіўныя, непатрэбныя рэчы, толькі каб пра іх гаварылі, каб іх заўважалі, каб пра іх пісалі у газетах. Адбываецца тое, што казаў некалі Паскаль. Людзі ёсць такія, якія гатовыя прадаць сваё жыццё, каб толькі пра іх гаварылі. Але пытанне, ці шчаслівыя яны? І апошняя спакуса сатаны, калі сатана прапануе уладу, магутнасць і багацця. Ёсць адна умова: стань на баку гвалту, пакланяйся злу і сатане. Стань слугой сатаны і будзеш гаспадаром свету. Але ці ты будзеш шчаслівы? Сёння многія становяцца на бок сатаны, на бок гвалту, насілля. Але ці шчаслівыя яны?
могуць паказваць, што мы вось такія моцныя, магутныя, а насамрэч ці ёсць у іх шчасце. Бо шчасце можна знайсці толькі ў любові, у служэнні. І той, хто хоча валадарыць, той, хто хоча кіраваць, так як Езус, трэба служыць. Трэба служыць усім жыццём. Сёння Бог дае нам да разважання гэтыя, Касцёл дае нам да разважання гэтыя 3 спакусы Езуса. Спакуса яшчэ не грэх. Спакуса — гэта выпрабаванне нашай волі. Каб заіснаваў грэх, трэба згоднасць волі і думкі. Каб мы пачалі чыніць. Праз спакусу чалавек умацоўваецца. Чалавек становіцца больш моцны. Чалавек бачыць часта сваю слабасць. І таму Бог дапускае. Езуса сатана кусіў і таксама спакушае часта нас. Але мы павінны захаваць у сабе тую вернасць Богу, захаваць вернасць Айцу, які нас любіць, захаваць таму, хто нас вядзе праз жыццё і навучае. Не веруючы ў гэта, мы не пераадолеем грэх, не пераадолеем зло. Если Бог з намі, то хто супраць нас? Кожны вялікі пост — гэта заклік да пільнасці перад хітрым сатаной. Гэта заклік шукаць сэнс нашага жыцця, разважаць над уласнымі паводзінамі, верай і любоўю да Бога. Няхай гэты асаблівы перыяд будзе для нас часам уважліва слухаць Божае Слово і разважаць, часта маліцца, прымаць святыя сакрамэнты і добраахвотна прымаць пакаянне, адмовіцца ад нейкіх рэчаў, адмовіцца ад таго, што нас затармажвае, што нам перашкаджае. Мы гэта чулі, кожны год чуем, правда? Вялікі пост, што трэба рабіць. Толькі што мы зрабілі? Якія нашыя ўчынкі? Кожны адкажыць сам. Бо Бог бачыць нашыя ўчынкі, бачыць нашыя думкі, бачыць нашыя пастановы. І если мы іх не выконваем, нам не сорамна? Если чалавек нешта абяцае і не датрымлівае, то мы не хочам з такім чалавекам мець нейкіх адносін. Так, можам размаўляць, але мы яму часта не верым. А тут мы абяцаем Богу. Ці наша слабасць мацнейшая, чым абяцанне нашаму Творцу? Не павінна быць. Хай жа час паста будзе для нас час ласкі, у нейкім сэнсе той радасці перамогі над самім сабой. Амен. Зараз вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога. И Яго валадарству не будзе конца.
віру у Духа Святого, Пана і Животворцу, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонение і хвала, веру у один и святый католический апостольский костел, вызнаю один для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного у будучому світі. Амінь. Праз Ісуса Христа, який у гэты час Великого посту закликає нас до навертання і покаяння, з довером узнесем до Бога Отца наши просьбы. Молимся за святы касцёл, каб усе яго дзеці аб'ядналіся ў супольным імкненні да адзінага і сапраўднага Бога. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за пастыраў касцёла, каб яны былі гатовыя ачысціцца ад усяго, што перашкаджае ім служыць Богу і людзям. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за народы ўсяго свету, каб яны зразумелі, што Хрыстус з'яўляецца іх сапраўдным Богам, які любіць кожнага чалавека. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за людзей, якія ў сваім жыцці сустракаюцца з асаблівымі спакусамі, каб пры дапамозе ласкі яны засталіся верныя Богу. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за людзей, ахопленых роспаччу, каб яны прынялі падтрымку Бога, які іх любіць. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, тут сабраных, каб мы былі гатовыя на ахвярнасці, да ахвярнасці, якой патрабуе ад нас любоў да Бога і бліжніх. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся у интенции этой святой мши за померлых Валерия, Владимира, Софии, Феликса, Елены и Янины, как добрый Бог принял их до своего владарства, Тебе просим. Молимся с упокою у свете, в закончении война, у Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за вязнев, об моцную веру и надею, Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся у интенции, за якими мы пришли на эту святую имшу. Тебе просим. Милосердный Боже, Ты закликаешь нас до навертания, как мы могли еще полней спознать Твою великую любовь. Учини, просим, как мы были послухняны Твоей воле, праз Христа, Пана нашего. Аминь. Земля безводная, пустая земля, засохла без Тебе. Мой Бог, Тебе шукаю зранку, скажи мне, Господи, Ты где? Боже, шукаю я, Боже, шукаю я Тебе, мой Бог. Боже, шукаю я, Боже, шукаю я Тебе,
является мне хвала, мой Господи, Тебе. Боже, шукаю я, Боже, шукаю я, шукаю я Тебе, мой Бог. Боже, шукаю я, Боже, шукаю я, шукаю я Тебе, мой Бог. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Няхай Пан Бог Пане наш Боже, учини проси, как мы нарежным чином складали Тебе ахвяру, якою розпочинаємо подрихтовку до святкування Великодной таямницы, раз Христа Пана нашего. Пан с вами. И с Духом Твоим Угору сердце, возносим их до Бога. подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Соправды годно это и справедливо, слушно и избавенно. Как мы заўсёды і ўсюды Табе складали подяку. Пане святы Ойча, усемогутный вечный Божа, праз Христа Пана нашего. Ён праз 40-дённый пост у пустыни своим прикладом освятил час покаяния. Ён зрабіў даремнымі ўсе подступы злога духа і навучыў нас перамагаць грэшныя спакусы. Каб мы з чыстым сэрцам адзначылі велікодныя святы і ўрэшце дасягнулі вечнай Пасхі. Таму з анёламі ўсімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Госанна на вышинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана. Госанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы і крыніца ўсялякай святасці. Таму єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана».
Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў тая падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прися хвали. Успоминаючи смерть из мертвых повстания Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тело и кров Христа, Дух Святый собрал у одно. Памятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете, удосконали его в любови разом с Папом нашим Львом, Біскупом нашим Юзефом и всем духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, якія паснули в надеї на воскрешенні, про усіх, хто у Твою ласці одійшов з этого свету. Дозволь им убачить святло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили удел житті вечним у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святыми апостолами и усіми святыми, якія спрадвеку подобалися Тебе, каб з ними и мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего Иисуса Христа. Прас Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Амен. Молимся до Отца Небесного, як нас навучил Иисус Христос. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в искушение, а не избавь нас от злого. Просим Тебя, Пане, збав нас от усякого злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольные от граху и захованные от усялякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавцы нашего Иисуса Христа. Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Спокою сим нам, Боже, спокою сим нам, доброзычливо руки потиснем суседям, всем усмехнемся, будем на лицах
Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варта, каб ты увайшоў да мяне. Скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Ён всё пякотны дзень пабыў у камянях, ён мог усіх любіць, усім прабачыць. Ён з мытнікамі еў і ворагаў любіў, схіляўся над людзьмі, якія плачуць. Настаўнік, от жа дарогаю крочыць мушу, так як ты. Настаўнік, навокал людзі, любіць іх трэба, так як ты. Настаўнік, як цяжка ўзяць чужы цяжар на плечы, так як ты. Настаўнік, знясу ўсё, калі са мной заўсёды будзеш ты. Прыняў ён грош давы і грэшніцы слязу, ён всім дарыў любоў і прабачэнне, з'явіў нам твар Айца, шлях неба паказаў, і на Ярдане сам прыняў хрышчэнне. Настаўнік, вось жа дарогаю я крочыць мушу, так як ты. Настаўнік, навокал людзі, любіць іх трэба, так як ты. Настаўнік, як цяжка ўзяць чужы цяжар на плечы, так як ты. Настаўнік, знясу ўсё, калі са мной заўсёды будзеш ты. Ідзем за ім у свет, пабыў у камянях, ён вучыць всіх любіць, усім прабачыць, і з мытнікамі быць, і ворагаў любіць, схіляцца над людзьмі, якія плачуць. Настаўнік, вось жа дарогаю крочыць мушу, так як ты. Настаўнік, навокал людзі, любіць іх трэба, так як ты. Настаўнік, як цяжка ўзяць чужы цяжар на плечы, так як ты. Настаўнік, знясу ўсё, калі са мной заўсёды будзеш ты. Молимся.
подмацованные хлебом небесным, яки живить веру, повеличивая надею, и умацовывая любовь, просим Тебе, Пане, каб навучил нас прагнуть Иисуса Христа, хлеба живого и правдивого, и жить кожным словом с Твоих устно походить, праз Христа Пана нашего. Послухайте, ласка, об'яви. Сёння першай нядзелі Вялікага посту, 22 лютага. На гэтым тыдні нас чакаюць наступныя ўспаміны. Успамін святога Палікарпа, біскупа і мучаніка, 23 лютага ў панядзелак. 27 лютага ў пятніцу ўспамін святога Грыгорыя Нарэцкага. Вялікі пост, які зараз перажываем, гэта час асаблівай пакуты, малітвы, працы над сабой, над сваімі слабасцямі. У часе поста забаронена арганізоўваць вяселлі і гучныя забавы, а таксама прымаць у іх удзел. Кожную пятніцу нас абавязвае устрыманне ад спажывання мясных страў. У часе Вялікага поста адбываюцца спецыяльныя набажэнствы, гэта крыжовы шлях і песні жальбы. Наш касцёл ёсць уключаны ў касцёлы стацыйныя. Як ужо казаў, ёсць іх 7 у нашых 2 дэканатах, Мінск-Усход і Мінск-Захад. І если хто жадае быць пілігрымам гэтага поста, наведаваць гэтыя касцёлы, у часе Вялікага поста іх ёсць 7 з адрасамі, то можете прыйти ў закрыстую, атрымаць такую картку і стацца гэтым пілігрымам, наведаваць касцёлы, калі там песні жальбы, падыходзіць да пробашчаў альбо адказных, хто ёсць у касцёле, каб атрымаць подпіс. А 12 красавіка, а 12 гадзіне ў касцёле святога Францішка Асіскага на вуліцы Авіяцыйнай 4 адбудзецца святочная імша за ўсіх наведавальнікаў стацыйных касцёлаў, як удзельнікаў года святога Францішка. Можете это прийти и атрымаць, хто жадае, хто не, можа быць тут. Таксама глядзіце самі, гэта ваше жаданне, як вас дазваляе час і магчымасці. У нас наш дзень у часе гэтых стацый будзе ў чацвер. Песні жальбы ў нашым касцёле будуць адбывацца 2 разы. У чацвер пасля вячэрняй святой імшы ў 18:30 і зараз пасля гэтай святой імшы о 10 гадзіне. Крыжовы шлях у пятніцу пасля святой імшы ў 18:30, а великапостныя рэкалекцыі пройдуць з 6 па 8 сакавіка. Праводзіць іх будзе ксёндз біскуп Олег Буткевіч, ардынарый Віцебскай дыяцэзіі. Прыбіранне касцёла, група нумар 6. І таксама яшчэ. Если хто хоча далучыцца да апостольскага руху Маргарытка, маліцца за духоўную асобу, за святара, за сястру, то таксама можете атрымаць у закрыстыі такія карткі, дзе ёсць малітва, ёсць вяночак да Духа Святога і малітва да Духа Святога таксама, і маліцца, як напісана ў інструкцыі, у інтэнцыі гэтага святара альбо асобы духоўнай. Гэта можна таксама атрымаць у закрыстыі. Хто жадае. Дзякую вам за ваши молитвы, за прыгожыя спевы. І ёсць такая просьба, зараз будуць песні жальбы. Для чаго у нас ёсць экран у касцёле? Вось гэты. Не знаете? Каб вы удзельнічалі, каб вы спявалі, але вас часам слаба чуваць. Спявайце разам з хорам, дапамагайце яму, бо яны не выцягваюць. Трэба, каб таксама на доле, таксама хтосьці дапамагаў, спяваў больш гучна, каб это спявала наша сэрца праз нашыя вусны. Зараз песня на выставенне і песні жальбы. Дай
Співаємо. Песни жальбы заспевайте, сердце болем наполняйте, сердце болем наполняйте. В очи плачьте, як креницы, дайте горьких слез напиться, дайте горьких слез напиться. Над солнцем месяц зоры, сумно светят небо море, сумно светят небо море. Полнить небо плач анёлов, жомину их спят веселый, жомину их час веселый. Крышатся со страху скалы, мертвые с могил повстали, мертвые с могил повстали. Кто жальбу свою стремает, целый свет не выконает, целый свет не выконает. Крыш Христовых и канонет, души острым болем ранять, души острым болем ранять. Моцай лаской, силой рано, снищи злой сердц наших, Пане, снищи злой сердц наших, Пане. Вось грех мой перед Тобою, змый его святой кровью, смый его святой кровью. О бездоннему капана, я справин своих повстану, я справин своих повстану. У часі пісні «Жальби» можна сядзець, так само міністрантам. З дапамогою Божої ласки начинаем разважанне над мукою Пана Иисуса Христа. Ахвяруем Яго небесному Айцу на праслаўленне і хвалу Ягонай боскай велічы, пакорна дзякуючы за вялікую і надзвычайную любоў да чалавецтва, за тое, што спаслаў свайго Сына, каб цярпеў за нас жахлівыя мукі і прыняў смерць на крыжы. Гэтае разважанне ахвяруем таксама дзеля ўшанавання Найсвяцейшай Панны Марыі і Маці Балеснай Божага Сына, а таксама на ўшанаванне святога Юзафа і тых святых, якія асабліва пабожна ушаноўвалі муку Хрыста. У першай частцы будзем разважаць аб тым, што Пан Езус выцерпеў ад моманту малітвы ў садзе аліўным аж да несправядлівага абвінавачвання перад судом. Гэтыя зневагі Пана, якія Ён за нас цярпеў, будзем ахвяраваць, просячы за святы касцёл каталіцкі, за святога Айца, за ўсё духавенства, таксама за непрыяцеляў Христовага крыжа і ўсіх грэшнікаў, каб Пан Бог даў ім ласку навяртання. Зараз гімн. Жаль невыносный, сердце противное, Иисус мой любый, келих свой примае, клинчить усаде, ведь
Єсу, на жахливі муки, ніби ягняти у пути зв'язані. Єсу, милий Пане, Єсу, поцілунком здрадливим был ты проданий. Єсу, милий Пане, Єсу, перед смертю в усаді з неба просив отдайця злітування. Єсу, милий Пане, Єсу, на молитві в самоті, кров заміж поту текла струм'янями. Єсу, милий Пане, Єсу, поцілунок от Юди, ти прийняв, не спаслав покарання. Єсу, милий Пане, Єсу, ланцюгами тяжкими, ти ніби злоті був ночу зв'язаний. Єсу, милий Пане, Єсу, просудяю невинних, злостний миг під нами був зневажаний. Єсу, милий Пане, Єсу, до Каяфи жаліри, вивели в тебе на свіданні. Єсу, милий Пане, Єсу, на суді Гумальхуса, був моцно битий за правди визнання. Єсу, милий
перед величным сакраментом поклонимся щиро всем, тратить второе право, Божа новый заповедь, что нам розум не тлумачить, святла веры принясе, Богу вечному мудрости, прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от них походит, да Отцу вечного святого. Амен. Молимся. Боже, Ты на святейшем сакраменте покинул нам успомин своей муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановывать святые таямницы Твоего тела и крови, как мы завсёды отчували у себе плен Твоего откупления, яки живешь и владаришь с Богом Отцом у едности Духа Святого, Бог прозу все веки вечные. Хвала и прославление будь у каждой моменте Иисусу на святейшем Божьем сакраменте. Сколько сил в один и в один вечности, столько раз Зор милости, хвала и прославление будь у каждой моменте Иисусу на святейшем Божьем сакраменте. Сколько хвилин в године и в годину вечности, столько разов будь славен, Иисус, Зор милости, хвала и прославление будь у каждой моменте Иисусу на святейшем Божьем сакраменте. Сколько хвилин в године и в годину вечности, столько разов будь славен, Иисус, Зор милости. Ангел панский составал пани Марии и зачала от Духа Святого. Витай, Мария, полная ласки,
плоту лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. Вося, слава Панская, нехай мне станется по вотле Твоего слова. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобой, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. А слово сталося телом, и поселилось между нами. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобой, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. Вечное спочивание дай им, Пане, а світло вічне нехай їм світить вічно. Вічне спочивання дай їм, Пане, а світло вічне нехай їм світить вічно.
Пан з вами. Нехай вас благословить Бог Всемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Амен.
Єсу, дай сили, веди до Отця мене. Єсу, дай сили, веди до Отця мене. Как окунуся я у Його криниці. Амен. Амен. Єсу, дай сили, веди до Отця мене. Єсу, дай сили, веди до Отця мене. Как окунуся я у Його криниці. Амен. Єсу, дай сили, веди до Отця мене. Єсу, дай сили, веди до Отця мене. Как окунуся я у Його криниці. Амен. Єсу, дай сили, веди до Отця мене. Єсу, дай сили, веди до Отця мене. Как окунуся я у Його криниці. Єсу, дай сили, веди до Отця мене. Єсу, дай сили, веди до Отця мене. Как окунуся я у Його криниці. Тут тексты есть? А чего не спеваем? В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогі брати і сестри, вітаю вас у першу неділю Великого посту у нашому костелі, у Тульному костелі. Збираємося тут, щоб прославляти Пана Бога, щоб час, який переживаємо, час Великого поста, був для нас пленним. Кожного дня нам костел дає до розважання різні тексти Святого Писання, щоб ми, розважаючи їх, приймали на себе обов'язки, і нам було легче виконувати те, що ми постановили, бо у Святім Писанні є мудрость життя. А нам часто її так не хапає. А коли ми розважаємо Святое Писання, то ми зауважаємо, як легко це все виконати, як легко виконати постанову, як легко бути ближей Пана Єсуса, ближей Марії, і як легко і цудовно пережити пост, коли ми маємо і ведаємо мету, для чого ми це робимо.
Ахвяру святої мши, у якої удзельнічаем, складаю ў інтэнцыі пра шчасдароўе і Божае благословення для Александра, Людмилы, Магды и Олега. Каб мы годно могли скласти эту найсвятейшую ахвяру, перепросим Бога за наши грехи. Споведаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занятвами. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, заўсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, и, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами. Молимся. Усемогутный Боже, праз штогодовое переживание Великого Посту, дай нам глибей разуметь таємницю Христа и годным життем имкнуться до ее исполнения. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владалить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги Буття. Пан Бог створив чоловіка з пилу землі і вдихнув у ноздрі ягоныя подих життя. І став чоловік живой істотой. І посадив пан Бог сад у Едені на усході, і поселив там чоловіка, якого створив. І виростив пан Бог з землі усілякое древо, привабне з вигляду і добре для їжі, і древо життя посеред гэтага саду, і древо познання добра і зла. А змей быў найбольш хітрым з усіх палявых звяроў, якіх стварыў пан Бог. І сказаў змей жанчыне: «Ці сапраўды, сказаў Бог, не ешце з ніякага дрэва ў раі?» Жанчына адказала яму: «Мы можам есці плады з дрэў саду, але пра плод дрэва, якое ў сярэдзіне раю, Бог сказаў: не ешце яго і не дакранайцеся да яго, каб вам не памерці». І сказаў змей жанчыне: не памрэце, бо ведае Бог, што ў дзень, калі вы пакаштуеце з яго, адкрыюцца вочы вашыя, і будзеце, як Бог, які ведае добро і зло. І ўбачыла жанчына, што гэта дрэва добрае для ежы, што яно прывабнае для вачэй і пажаданае дрэва для набыцця пазнання. Тады узяла яна плод яго і ела, і дала таксама мужу свайму, і ён еў. І адкрыліся ў іх абоіх вочы, і пазналі яны, што голыя, і сшылі лісты смакоўніцы, і зрабілі сабе павязкі. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Змилуйся над нами, Пане, бо ми
милосердности Твоей знищи беззаконие мое, обмыть целком меня от провинов и очисти меня от греху моего. Змилуйся над нами, Пане, бо мы сгрешили. Бо я ведаю беззаконие мое, и грех мой завжди передо мною. Тобі одному я згрешив, і зло учинив перед Твоїми очима. Змилуйся над нами, Пане, бо ми згрешили. Чистое сердце створи во мне, Боже, и обнови во мне тривалый дух. Не откинь меня от своего обличия и не позбавь меня Духа Твоего Святого. Змилуйся над нами, Пане, бо мы сгрешили. Верни мне радость избавления Твоего и умацуй меня Духом прихильным. Пане, открой мои устны, и в устны моей буду обвещать Твою хвалу. Змилуйся над нами, Пане, бо мы сгрешили. Читання послання святого апостола Павла до римлян. Браты, як праз одного чоловіка грех увайшов у світ, і праз грех смерть, так і смерть перейшла на усіх людей, бо все згрешили, бо і перед законом грех быў у свеце, але грех не залішваецца, калі няма закону, аднак смерть валадарыла ад Адама аж до Моисея, нават над тымі, хто не зграшыў, падобна праступку Адама, які ёсць правобразам будучага, але з дарам ласкі не так, як з паступкам, бо калі за паступку аднаго памерлі многія, то дзякуючы ласцы аднаго чалавека, Езуса Хрыста, шмат больш ласкі Божай і дару сышло шчодра на многіх. І з гэтым дарам не так, як з вынікам граху аднаго чалавека, бо за адзін праступак суд для асуджэння, а за многія праступкі ласка для апраўдання. Калі за праступку аднаго чалавека смерць запанавала праз аднаго, то нашмат больш тыя, якія атрымалі шчодрыя ласкі і дары праведнасці, будуць валадарыць у жыцці, дзякуючы аднаму, Езусу Хрысту. Як праступак аднаго прынёс усім людзям асуджэнне, так і праведнасць аднаго прынесла жыццядзейнае апраўданне усім людзям, бо як праз непаслухмянасць аднаго чалавека многія сталі грэшнікамі, так і праз паслухмянасць аднаго многія стануць справядлівымі. Гэта Слова Божие. Дякуємо Пану Богу. Хвала Тобі, Слово Божие. Хвала Тобі, Слово Божие. Не хлебом одиным будет жить человек,
кожным словом, что выходит з вуснаў Божых. Хвала Табе, Слово Божие. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия паводле Матвея. Хвала Тебе, Пане. У той час Дух вывеў Езуса ў пустыню, каб д'ябал выпрабаваў яго. Пасля 40 дзён і 40 начэй посту Езус адчуў голад. Тады падышоў да яго спакуснік і сказаў яму: «Калі ты сын Божы, скажы, каб гэтыя камяні сталі хлебам». А ён сказаў у адказ: «Напісана, не хлебом одним будзе жыць чалавек, а кожным словам, што выходзіць з вуснаў Божых». Тады ўзяў яго д'ябал у святы горад, паставіў на крыле святыні і сказаў яму: «Калі ты сын Божы, кінься ўніз, бо напісана, анёлам сваім загадае пра цябе і на руках панясуць цябе, каб ты часам не спаткнуўся аб камень нагой сваёй». Езус сказаў яму: «Написано таксама, не будешь выпрабоўваць Пана Бога твайго». Д'ябал зноў узяў яго на вельмі высокую гару і паказаў яму усе валадарствы свету і славу іх, і сказаў яму: «Усё гэта дам табе, калі упадзеш і паклонішся мне». Але Езус сказаў яму: «Адыдзі, сатана, бо напісана, Пану Богу твайму пакланяйся і Яму аднаму служы». Тады д'ябал пакінуў яго, і вось анёлы падышлі і служылі Яму. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Такая тишина. Дорогие братья и сестры, чем является для нас Святое Писание? Книга, так? Яка есть у кожной хаце. Напомню, это нечто больше. Святое Писание – это фундамент нашей веры. Это фундамент навучання Касцёла. Фундамент усіх малітваў, якія у часе святой імшы, якія ў малітоўніках мы выкарыстоўваем для того, каб праслаўляць Бога. Зараз перажываем час паста. Таксама час паста – гэта час, які не можна правадзіць без Святога Пісання, без разважання Божага Слова, без прыватнага чытання дома, без разважання яго у касцёле. І касцёл нам дае кожнага дня урывак старога, новага запавету, нейкі ў розныя дні, таксама урывак з Евангелля. І калі мы прыходзім на святую імшу на працягу 3 год кожны дзень, то мы з'яўляемся слухачамі усяго Святога Пісання.
Усей этой толстой вялікай кнігі, за якую часам цяжка можа садзіцца прачытаць усю, але за 3 гады гэтымі кароткімі урыўкамі мы амаль што ўсё святое пісанне праслухаем і больш паразважаем. І сёння нам касцёл дае у першую нядзелю Вялікага паста вельмі цудоўныя тэксты. Першае чытанне кажа нам пра што? Хто уважліва слухаў, падыміце руку, як у школе. Пра першародны грэх. Бог стварыў у любові чалавека. Чалавек жыў дзе? У раі жыў. Нічога не патрэбна. Усё для цябе ёсць. Праслаўляй Бога. Жыві ва ўсіх умовах. Нема зла, ёсць адна любоў і дабро. Але чалавеку нечага захацелася. Тым больш яго спакусіў адзін з самых мудрых стварэнняў вуж у той час. З'еш і будзеш як Бог. З'еш і ўсё даведаешся дабро, даведаешся, што такое зло. А цікава, праўда? Мы часта вінім жанчыну. Жанчына ўзяла яблыкі, з'ела, і грэх праз яе прыйшоў. Ведаеце, але мужчына не мудрэйшы. Мужчына таксама паквапіўся на тое, каб быць Богам. Таксама адкусіў. Сказаў бы, не, я не буду. Цікавая была б сітуацыя тады. Мужчына жыў бы ў раі, а жанчына не жыла б у раі. Ведаеце, але тут сталася так, што і той з цікавасці, каб стаць як Бог, таксама паспрабаваў. І адчыніліся вочы, увидели, што яны голыя, зрабілі сабе адзенне з лістоў і схаваліся. Грэх, кожны грэх наводзіць страх на чалавека. Кожны грэх, які чалавек не чыніў. Чалавек хаваецца, бо ведае, што ўчыніў зло. А так хочацца заграшыць. Так хочацца нешта ўчыніць, паспрабаваць. Адзін раз. Але гэтага аднаго разу у выпадку першае чытання хапіла на ўсё жыццё, на ўсіх людзей. Бо наступствы граху яны вельмі страшныя. Кожнага граху, ці адзін раз, ці 2 разы, яны страшныя, яны прыводзяць чалавека ў роспач, у страх. І сёння мы бачым таксама чалавека, Jesúsa Христа, які меў 2 натуры, чалавечую і боскую натуру. І у Евангеліі мы чуем пра тыя 3 спакусы, якія Jesús перажываў пасля 40-дзённага посту, калі найбольш слабы. А сатана ведае, калі падысці і калі што сказаць. І сёння ведае, калі чалавеку можна нешта падшаптаць, і каб чалавек гэта ўчыніў. І першая спакуса, якую мы чулі сёння ў Евангеліі, гэта з'яўляецца, як перад кожным з нас, гэта спакуса хлеба. Хлеб неабходны, але Бог яшчэ больш неабходны, бо не хлебам адзіным жыве чалавек, але кожным словам, які выходзіць з вуснаў Божых. Бог не забывае, што нам патрэбна ежа, штодзённы хлеб, але Бог нагадывае нам, што у нас таксама ёсць і душа, якой патрэбны хлеб з нябёсаў. Гэта значыць Божае Слово, гэта значыць любоў Бога. Без гэтай ежы нашы душы хварэюць, і мы нешчасныя. Бо толькі Бог сваім словам і любоўю можа зрабіць нас шчаслівымі. Если я не верую в Бога, мне не дапамогуць гэтыя словы. Каб гэтыя словы і тое, што кажа Святое Пісанне для нас, што кажа сёння Касцёл, каб яно прынесла карысць, трэба паверыць у Бога. Так, мы патрабуем яды, так, мы патрабуем жывіць наша цела, але як жа цудоўна, калі наша душа насычаная, насычаная Божым Словам, насычана любоўю і дзеліцца гэтым. Сатана, які прайграў у першай спакусе для Езуса, ставіць яго перад другой спакусай. Ён
представляя другую ситуацию, вачыма показывая тое, што вакол, і кажа: кінься з нарожніка святыні, а анёлы твае понесут тебе на крылах, спасут тебе, каб ты свою ногу не поранил об камень. Различиваю на Бога, выпрабоўваю Яго, ставлю умовы Яму. І Христос таксама прыйшоў не для таго, каб выпрабоўваць некага, але прыйшоў, каб паказаць усяму свету, усяму чалавецтву найвялікшы цуд, які не патрабуе нейкіх умоў, цуд перамогі на крыжы, перамогі жыцця над смерцю. І гэта спакуса бывае так, што чалавек, як казаў Паскаль, ёсць людзі, гатовыя прадаць сваё жыццё, каб толькі пра іх гаварылі. Але ці шчаслівыя яны? Мы таксама часам думаем аб нечым вялікім, і чалавек часта жадае гэтага, але сатана далей спакушае. Апошняя спакуса, якую сказаў сатана, спакуса улады, магутнасці і багацця. Цяжка ўстаяць. Але ёсць адна ўмова, якую ставіць сатана: стань на баку гвалту, пакланяйся злу і сатане, стань слугой сатаны і будзеш гаспадаром усяго свету. Цікава. Сатана гэта можа ўчыніць? Ведаеце, сёння на дзіва чалавек вельмі часта выбірае бок гвалту, насілля, выбірае уладу, панаванне. Але спытацца трэба ў такого чалавека, который выбірае гэта, ці шчаслівы ён? Ці мае ён шчасце са сваёй улады? Напэўна, не. Можа быць пазорнае шчасце, якое паказвае на вачах: вось так добра. А насамрэч душа адгукаецца па-іншаму. І Иисус кажа, што Пану Богу будзеш аднаму служыць, Яму пакланяцца, і Яму будзеш адданы. Дарагія браты і сёстры, гэтыя тры пакусы з'яўляюцца вобразам жыцця чалавека. Бо часта маем спакусы, і ведаеце, ёсць такое, што спакуса не з'яўляецца грахом. Ситуация, якая можа прывесці да граху, не з'яўляецца грахом, если чалавек яе пераадолевае. Каб заіснаваў грэх, трэба згоднасць розуму і волі. Я згаджаюся і чыню. Трэба ўчыніць, тада з'яўляецца грэх. А спакуса гэта толькі спроба сатаны для таго, каб я служыў яму праз гэты ўчынак. И для этого, если я супрацьставлю себе спакусе, я от Бога маю узнагароду. Бог бачыць мою адданасць, бо я не хочу согрешить. Пакуль мы живем, спакусы будуць. Бо такое наполненное жыццё рознымі ситуациями, рознымі рэчамі. Але гэта не означае, што кожную спакусу трэба уводзіць у сваё жыццё, трэба ёй жыць, чыніць. Не. Только Пану Богу твоему будешь служить. Только Ему будешь верны. А Бог жадае, каб мы служили Ему у любові, у дабрыні, у служэнні іншым. Бо Иисус на крыжы памёр для того, каб нас збавіць, а сваім жыццём
сведчыў, як мы павінны жыць. Дарагія браты і сёстры, перажываем час Вялікага Паста, калі мы найлепш можам навучыцца любіць, служыць. Найлепш можам пазнаць сваё нутро саміх сябе. Если мы хочам, каб гэты пост быў сэнсоўны, каб гэты час сапраўды быў благаслаўлёны, каб пазнаць сябе. І тыя сённяшнія чытанні кажуць нам аб тым, што магчыма перамагчы спакусу. Нават моё слова «магчыма» не падыходзіць, неабходна перамагаць спакусу, бо я хачу быць шчаслівым альбо хачу хавацца ўсё жыццё. Напэўна, хочам быць шчаслівыя. І хай жа кожнае выпрабаванне, якое мы чынім, робіць нас мацнейшымі у веры, у любові, у надзеі, робіць нас больш блізкімі Пану Богу. Амен. Зараз вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога. Неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага, з Айца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру у Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрэшэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Праз Езуса Хрыста, які ў гэты час Вялікага посту заклікае нас да навяртання і пакаяння, з даверам узнясём да Бога Айца нашыя просьбы. Молімся за святы касцёл, каб усе яго дзеці аб'ядналіся ў супольным імкненні да адзінага і сапраўднага Бога. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за пастыраў касцёла, каб яны былі гатовыя ачысціцца ад усяго, што перашкаджае ім служыць Богу і людзям. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за народы ўсяго свету, каб яны зразумелі, што Хрыстус з'яўляецца іх сапраўдным Богам, які любіць кожнага чалавека. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якія ў сваім жыцці сустракаюцца з асаблівымі спакусамі, каб пры дапамозе ласкі яны засталіся верныя Богу. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, ахопленых роспаччу, каб яны прынялі падтрымку Бога, які іх любіць. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, тут сабраных, каб мы былі гатовыя да ахвярнасці, якой патрабуе ад нас любоў да Бога і бліжніх. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся таксама за нашу родную беларускую мову. Дзень учора
дзень якой мы адзначалі учора, каб яна спрыяла ўзрастанню веры і хрысціянскіх каштоўнасцяў і вяла нас праўдамі Евангелия. Цябе просім. Молимся в интенции этой святой мши. Проща здоровья и Божие благословения для Александра, Людмилы, Магды и Олега. Тебя просим. Слухай нас, Пане. Молимся об супокое у свете, об закончении войны. У Тебя просим. Слухай нас, Пане. Молимся за вязнев, как добрый Бог. Одаруй их мощной верой и надеей. И Тебя просим. Выслухай нас, Пане. Милосердный Боже, Ты закликаешь нас до навертания, как мы могли еще полней спознать Твою великую любовь. Учини, просим, как мы были послухмяные Твоей воле праз Христа, Пана нашего. Аминь. Земля безводная, пустая, земля засохла без Тебе. Мой Бог, Тебе шукаю зранку, скажи мне, Господи, Ты где? Боже, шукаю я, Боже, шукаю я, шукаю я Тебе, мой Бог. Боже, шукаю я, Боже, шукаю я, шукаю я Тебе, мой Бог. Душа воды Твоей так прагнет, душа знемогла без Тебе. Мой Бог, Тебе шукаю зранку, скажи мне, Господи, Ты где? Боже, шукаю я, Боже, шукаю я, шукаю я Тебе, мой Бог. Боже, шукаю я, Боже, шукаю я, шукаю я Тебе, мой Бог. До неба руки я возложу, свой дух Ты посылаешь мне. Любовь Твоя лежится мне, мой Господи, Тебе. Боже, шукаю я, Боже, шукаю я, шукаю я Тебе, мой Бог. Боже, шукаю я, Боже, шукаю я, шукаю я Тебе, мой Бог. Молитесь, братья и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому костюлу святому. Пане наш Боже, учини просим, как мы належным чином склали Тебе ахвяру, якою розпочинаємо подрихтовку до святкування Великодної таємниці, праз Христа Пана нашого. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Угору серці. Возносим и
Пану Богу нашому. Угодно гэта і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збагавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны і Божа, праз Христа Пана нашага. Ён праз 40-дзённы пост у пустыні сваім прыкладам асвяціў час пакаяння. Ён зрабіў дарэмнымі ўсе подступы злога духа і навучыў нас перамагаць грэшныя спакусы. Каб мы з чыстым сэрцам адзначалі велікодныя святы і ўрэшце дасягнулі вечнай Пасхі. Таму з анёламі ўсімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі ўсклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вершинах, благословенный Той, кто приходит у имя Пана, осанна на вершинах. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў за апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў тая падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего присягания. Успоминаючи смерть из мертвых повстания Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб життя и келью збавления, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Табе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тело и кров Христа, Дух Святый собрал у одно. Памятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете, удосконали его в любови разом с папом нашим Львом, біскупом нашим Юзефом и всім духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, якія паснули ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твоёй ласцы адышоў з гэтага свету.
Дозволим убачить святло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усімі нами, каб мы заслужили удел у житті вечному єдності для Святейшей Богородицы Панной Марией, со святым Юсофом и обранником, со святыми апостолами и всеми святыми, якія спрадвеку подобалися Тебе, каб з ими и мы хвалили и прославляли Тебе праз Сына Твоего Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, як нас навучил Иисус Христос. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавцы нашего Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши или на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсюди буде з вами. І з Духом Твоїм. Передайте ближнему знак супокою. Спокою всім нам, Боже, спокою всім нам, доброзичливо руки потиснем сусідям, всім усміхнемся, будем навек собрани. Бог поміж нами, Бог между всеми нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас супокоєм. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликаные на вечеру ягоную. Ты увайшов на меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Ён шоў спякотны дзень па пылу каменях, ён мог усіх любіць, усім прабачыць.
Ён з мытнікамі еў і ворагаў любіў, схіляўся над людзьмі, якія плачуць. Настаўнік, вось жа дарогаю крочыць мушу так, як ты. Настаўнік, навокал людзі, любіць іх трэба так, як ты. Настаўнік, як цяжка ўзяць чужы цяжар на плечы так, як ты. Настаўнік, знясу ўсё, калі са мной заўсёды будзеш ты. Прыняў ён грош дары і грэшніцы слязу, Руцы дарыў любоў і прабачэнне. З'явіў нам тварайца, шлях неба паказаў, і на Ярдане сам прыняў хрышчэнне. Настаўнік, вось жа дарогаю крочыць мушу так, як ты. Настаўнік, навокал людзі, любіць іх трэба так, як ты. Настаўнік, як цяжка ўзяць чужы цяжар на плечы так, як ты. Настаўнік, знясу ўсё, калі са мной заўсёды будзеш ты. Ідзем усім услед па пылу камяняў, ён вучыць всіх любіць, усім прабачыць, і з мытнікамі быць, і ворагаў любіць, схіляцца над людзі, якія плачуць. Настаўнік, вось жа дарогаю крочыць мушу так, як ты. Настаўнік, навокал людзі, любіць іх трэба так, як ты. Настаўнік, як цяжка ўзяць чужы цяжар на плечы так, як ты. Настаўнік, знясу ўсё, калі са мной заўсёды будзеш ты. Ён ішоў спякотны дзень па пылу камянях, ён мог усіх любіць, усім прабачыць. Ён з мытнікамі еў і ворагаў любіў, схіляўся над людзьмі, якія плачуць. Настаўнік, вось жа дарогаю крочыць мушу так, як ты. Настаўнік, навокал людзі, любіць іх трэба так, як ты. Настаўнік, як цяжка ўзяць чужы цяжар на плечы так, як ты. Настаўнік, знясу ўсё, калі са мной заўсёды будзеш ты. Молимся.
подмацованные хлебом небесным, яки живить веру, повеличивая надею и умацовывая любовь против Тебя, Пане. Каб навучил нас прагнуть Иисуса Христа, хлеба живого и правдивого, и жить кожным словом, что з устов Твоих выходит, праз Христа Пана нашего. Послухайте ласка об'яви. Сьогодні у нас 22 лютого, першая неделя Великого посту. На гэтым тыдні нас чакаюць наступныя ўспаміны. 23 лютага у панядзелак успамін святого Поликарпа, біскупа і мученіка. 27 лютага успамін святого Григорія Нарецкага. Переживаем час Великого посту, час особливой покуты, молитвы, працы над собой, над своими слабостями. У часе поста забаронено организовывать веселье и гучные забавы, а таксама прымаць у іх удзел. Таксама у часе поста кожную пятніцу нас абавязвае ўстрыманне ад спажывання мясных страваў. Час поста – гэта час молитвы, і Касцёл Святы прапануе нашай увазе і нашаму удзелу песні жальбы, крыжовы шлях, рэкалекцыі. Песні жальбы ў нашым касцёле адбываюцца кожны чацвер пасля вячэрняй святой імшы 18:30, у нядзелю пасля святой імшы 10 гадзіне. Ведаем, што наш касцёл ёсць залічаны да стацыйных касцёлаў Мінскага рэгіёна, двух дэканатаў Мінск-Усход і Мінск-Захад, бо мы належым да дэканата Мінск-Захад. Мінск-Захад, да, так. І наш дзень, калі мы спяваем песні жальбы, гэта чацвер, будзе першая частка у гэты, другая частка у гэты чацвер. І за удзел у песнях жальбы у гэтых стацыях кожны з нас можа атрымаць поўнае прабачэнне часовых кар, адпуст. Яшчэ ёсць такія карткі ў закрыстыі, якія можа кожны з нас узяць. Тут напісана 7 касцёлаў стацыйных, якія ёсць у Мінску, і мы. І хто наведае гэтыя усе касцёлы адзін раз на працягу Великага посту, то 12 красавіка, 12 гадзіне ў касцёле святога Францішка Асійскага, вуліца Авіацыйная, 4, адбудзецца святочная імша за ўсіх наведвальнікаў стацыйных касцёлаў, як удзельнікаў года святога Францішка. Хто жадае быць гэтым пілігрымам поста, то, калі ласка, можете взяць этой карткі ў сакрыстыі, тут напісаць сваё прозвішча, наведаваць. Ёсць табліца такая пры ўваходзе ў касцёл, калі песні жальбы спяваюцца ў якой парафіі, ў які дзень. І ёсць таксама на нашай старонцы, на Вайберы, ёсць таксама ў Інстаграме, дзе можам даведацца эту інфармацыю. Калі ласка, заахвочваю вас. Таксама ёсць такія карткі апостольства Рух Маргарыткі. Вельмі удзячныя тым, хто моліцца за святароў, за асобы духоўныя, сясцёр у гэтых маргарытках. Хто жадае далучыцца да гэтай супольнасці, можа таксама у закрыстыі ўзяць такую картку. Тут ёсць малітвы, якія трэба і калі чытаць, маліць. І вельмі удзячна, бо малітва за асобы духоўныя, яна шмат дапамагае асобам духоўным. Таксама дапамагае вам, але дапамагае асобам духоўным, за якія вы моліцеся. Вось. Крыжовы шлях у нашым касцёле адбываецца ў пятніцу пасля святой імшы ў 18:30. 7 сакавіка будзе крыжовы шлях з удзелам дзяцей. Першы і далей таксама будзе ўжо аж да заканчэння паста. Захвочваю дзетак, каб падышлі да сястры Ірыны, запісацца, якая стацыя ў наступную нядзелю атрымаеце разважанні, каб потым браць удзел. Неважна, ці вы ходзіце на катэхезу, ці не ходзіце, ці старэйшыя, ці меншыя, падыдзіце, каб хто не ведае сястры Ірыны, каб пазнаёміцца і каб
браць удзел у крыжовым шляху. Было б цудоўна, каб таксама бацькі дапамаглі дзеткам зрабіць крыжыкі, з якімі яны прыйдуць на гэты крыжовы шлях, каб удзельнічаць. Потым будуць нейкія, напэўна, конкурс напрыканцы на Вялікдзень, каб узнагародзіць тых, хто зробіць, сказаць, самы прыгожы крыж, можа, неправільна, бо кожны крыж прыгожы, кожны крыж — это сімвал таго, это алтар, на якім памірае Езус. Але ёсць артыстычна выкананы прыгожы, менш прыгожы, але кожны вельмі важны. Захвочу у бацькоў, каб зрабілі крыжыкі для сваіх дзяцей, і таксама прыйшлі на крыжовы шлях з дзецьмі 7 сакавіка пасля святой імшы о 9 гадзіне. У гэтую пятніцу крыжовы шлях быў. Было нас не так шмат, але крыжовы шлях быў, незалежна ад таго, што не ўсе былі. Запрашаю вас, дарослых, у пятніцу на крыжовы шлях, у чацвер на песні жальбы, каб браць удзел актыўны ў падрыхтоўцы да святаў Вялікадня. Великопустные реколлекции пройдут в нашем костеле с 6 по 8 сакавіка. Проводить их будет ксёндз Олег Буткевич, ординарий Витебской диецезии. Прибирание костела, группа номер 6. Дякую вам за вашу ахвярность, за ваши працы, за ваши молитвы, за то, что слухаете меня. Хай добрый Бог за это вам адудзячыць. Зараз на тыдзень працы над сабой, на тыдзень працы, можа, адпачынак кагосьці. Прыміце Божае благаслаўленне. І пасля святой імшы заняткі па падрыхтоўцы да бежмавання. Дзякую ўсім, хто прыходзіць, каб паглыбіць сваю веру, пазнаць больш сябе і Пана Бога. Пан з вамі. И с Духом Твоим. Схилите головы на благословление. Пане наш Боже, нехай Твой народ сидя, на Твой народ сидя щедрое благословление, каб у покутах повеличивалася надея, у спокусах умацовывалися цноты, и праз гэта он наближаўся до вечного откупления, праз Христа Пана нашего. Нехай вас благословит Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в спокое Христа. Дякуем Пану Богу, бо так возлюбил гэты свет Пан Бог, что дал Сына Однородного, каб кожны, хто ў Яго будзе верыць, не згінуў, але меў жыццё века. Жыццё каб меў вечнае, жыццё каб меў вечнае, жыццё каб меў вечнае, жыццё каб меў вечнае, бо так возлюбіў гэты свет Пан Бог, што даў Сына Однородного, каб кожны, хто ў Яго будзе верыць, не згінуў, але меў жыццё века. Жыццё каб меў вечнае,